Эстетика войны. Сапраўдная трагедыя. Я забиваю людей, Мы ж беларусы коцікі, нясеш смерць. жыць неяк трэба. Там акопы, вось гэты пакуты. Мы тут не мільёны атрымліваем. Ці рабы беларусы. Нічога ў расіян не выйшла. Адкуль ты знайшоў гэтую панамку? Пляцёў шахет. Абсалютна сур'ёзнае пытанне. Смерць Пуціна альбо смерць Лукашэнкі. Ты вельмі аптымістычны. Таму што я беларус. Сітуацыя наступная. На машыне, на якой мы ехалі сюды, у тым ліку, акрамя нашага стафа, перавозіўся і кулямёт. А цяпер стандартная інфармацыя. Гэта па-ранейшым канал «Жыццё Маліна», мяне па-ранейшым клічуць Мікіта Мелказёраў, і сёння мы пашыраем сваю геаграфію. Новая кропка на мапе – гэта Харков. Пра Харков кажуць, што калі параўноўваць з Кіевам, дык там ёсць паветраныя трывогі. А тут яны нібыта не маюць сэнса, таму што о прылётах дазнаюцца ўжо па факце. Але насамрэч гэта жудасна. І плюс гэта неправда, таму што падчас нашай размовы было ажна 2 паветраных трывогі, і вы іх пачуеце. А наш сённяшні госць – гэта мінамётнік палка Каліноўскага з пазыўным Альгерд. Мы прадстаўляем вам вялікую размову пра тое, як заставацца беларусам, не гледзячы ні на што. Слава Украіне, жыве Беларусь, пачынаем глядзець. Мы з Олегам, гэта яго сапраўднае імя, мне падаецца, зрабілі вельмі цікавую гутарку. Пагналі. Ці падабаецца табе эстетика войны? Мне больш падабаецца тое, што наша работа, яна эфектыўная. Тое, што там пехота на пазіцыях можа сидзець там месяцамі, ніякой работы яе не будзе, а мы працуем пастаянна. І наша работа реально эффективна, тому що одної міни ми можемо там покласти там 5 чоловік там на особового складу там росіянська. 2 мінами там можемо знищити там техніку там противника, тому міномет – це та зброя, якраз таки, яка реально ефективна. Я хотів задати тобі питання, як ти ставишся до того, що несеш смерть? Ну, тобто, а ти фізично її несеш, тобто ти ж береш міну, наскільки я розумію? Так, так. Як це відбувається? Ти заходиш за міною, після? Беру міну, ну, все залежить від того, які там міни там. Яка комплектація. Десь там приходять вже готові, собрані цілком міни, десь там вже приходять міни, які треба збирати, там, засовувати там вишибний заряд, завінчувати вибуховник і навішувати пороха ще для розгону міни. Ну, і береш, потім доносиш до міномета і запускаєш привітання окупантам росіянським. Як ти ставишся до того, що несеш смерть? Тут можна ще з якого боку поглядіти. Замеш, это же не мы пришли на чужую землю, это тому я просто виконую роботу, яку треба виконувати комусь, розумієш? Не ми є окупантами є ті, з кого ми воюємо. Тому ніяких таких уразень сумління в мене поки що немає. Ну, ніякої екзистенціальної кризи на кон того, що до тебе в голову приходить думка «я забиваю людей», такого не присутнічає? Ні, ну, звісно, є така думка, але ж я ж не бачу, як вони там розлітаються, їхні там ошметки вживую. Ми тільки можете бачити, коли вони тільки потім відео скидують. А так, ми стріляємо по координатам. А вам скидывают вынік, ну, как бы вынік вашей працы, вам скидывают? Коли допросимося, тоді скидають. Коли не допросимося, то, Сорі за фізіологічність. А може бути так, що вам скидають відео з трупами? Ну, наша робота. Там, де вже бачний приход, і там вже те, що після приходу застається. Як ти змінив своє ставлення до смерті за ту кампанію, яка відбувається тут? Боязнь смерти, вогонь – це нормальна з'ява. Бояться всі, це нормальово. Ну, коли ти не боїшся смерті, то це значить, що з тобою нечто відбувається, таке нечто страшне з твоїм станом психічним. Ну, ставлення до смерті, ну, як такої смерті я так не особливо боюся. Я таки боюся тільки того, що наші смерті будуть даремні. От це єдине, що я боюся. А ти допускаєш це? Звісно, є така вірогідність, але я все-таки вірю, що такого не буде. Не ведаю, може бути перший досвід смерті на війні. Що супроводжує тебе крануло? Перший – це, напевно, загибель Тура, який загинув якраз у Соковіку, здається, 13 числа, якраз от поміж Ірпінем і Бучею, у Соковіку 22-го року. Бо з ним така цікава ситуація була. Я з ним зустрівся, коли ми стояли на ахові 7-ї клінічної лікарні, це на виїзді з Києва по трасі Житомирській. І тоді 10 Соковіка ранці він приїхав до нас на лікарню і привез своїх поранених. І ось побачив наші червоно-білі нашивки, і ми з ним зговорилися. І, звісно, шкода, що тоді навіть фотку з ним не зробили, от реально шкода. У нас з ним до сих пор фотоздимка ні одного немає нашого огульного. Хоча, як оказалося, я веду його ще десь з 15-го року, давно ще. Ну, як веду, так от привітання і все таке, на такому зоні. Це, звісно, от така от смерть, яка, можна сказати, мені так трошки так от не підкосила, але дала зрозуміти, що все серйозно. На якій кількості поховання ти був?
Зараз навіть не скажу, я їх не лічу. Тобто їх було настільки шмат, що ти не лічиш їх? Ну так. А як ти себе відчуваєш після таких подій? Мається на увазі після ось міроприємства, тобто ти прийшов, віддав повагу і ось вертаєшся в своє життя? Ну, трошки сумно, бо коли заходять побратими твої, от реально сумно. І навіть сумно не того, що вони твої побратими, а того, що заходять люди, які потім, після перемоги, могли б зробити нещо добре для Білорусі. Розумієш, нас білорусів і так вельми мало зараз у світі, але і плюс ще смерть кожного білоруса – це справді трагедія. Бо кожен чоловік – це особа, і кожен чоловік – це своя особна історія. Це той чоловік, який мог щось, як я вже казав, вельми добре зробити для Білорусі. Тому це вельми сумно. Я розумію, що у тебе вельми специфічна праця, ти не можеш середню температуру казати по шпиталі, але тим не менш. Як тобі подається, ці протягують українці змішувати білорусів і росіян? Скажу так, що за весь час, що я воюю, я ні в одного слова не почув древнього про білорусів і увогуле про Білорусь як країну, а тих, хто реально воює. Нет нацгвардейцев, нет ЗСУшников, нет азовцев, навіть нет поліціянтів, навіть, що це як не дивно. Єдиний хейт, що я бачу супроти білорусів, це в основному це розноситься в інтернеті ніякими там людьми, які навіть не дотичні не то, що до Білорусі, навіть не дотичні до подій Майдану і ввогуле до війни. Ось такі люди, да, вони, пробач, обсирають білорусів капітально. Але, на великий жаль, у реальному житті я ще ні в одного такого не зустрів. Я вельми хочу такого зустріти. Чому? Чоловіка. Поговорити з ним хочеться просто з таким чоловіком, розтлумачити йому. Коли ти кажеш, що без там вольної Білорусі не буде вольної України, і відповідно наоборот. Так. Але ж, мені здається, що навіть за цю воєнну кампанію Україна показала, що вона вміє реал-політик. Це може бути таке, що как бы, Україна вирішить всі свої питання, а Білорусь залишиться в орбіті Росії. Розумієш, чим проблема? Це коли так раптом здариться, це буде дренно не для Білорусі, це буде дренно в першу чергу для самої України. Тому що коли раптом все ж таки Україна заключить мирне погоднення з режимом Путіна, і тим самим воно заключить погоднення мирне з режимом Лукашенка, то війна наступить вельми скоро. Тобто, знову так. наступить. Так. Тому, як я вже казав, існування режиму Лукашенки – це зараз не у орбіті національних інтересів України. Знову, да? Так. Якраз таки у національних інтересах України мати під боком надійного, демократичного національного союзника у вигляді вольної Білорусі, щоб їхній північний кордон був прикритий, щоб знову не повторилася ситуація 22-го року. Слухай, а що ти агулом думаєш? Просто зараз стало шмат розмов на конт можливих перемовин України і Росії. Що ти про їх думаєш? Як я вже казав, Это уже твої оповіщення. У тебе затримка, до речі, реагує. Так. Слухай, а ти не обесцениває, нема у тебе такої думки, що це нібито обесцениває вашу працю? Мир з Росією – це не в інтересах України, тому що, як я вже казав, війна знову протягнеться потім про кілька років, коли Росія набере знову моць свою. Тому з Росією можна домовлятися тільки про одно – про її капітуляцію. Це сход їхніх військ з території України, сход їхніх військ з території Білорусі, це не підтримка режиму Лукашенки, це так само і часткове роззброювання Росії. Це і роззброювання і ракетним потенціалі, і ядерним потенціалі, і так само наступальними їхніми силами. Це єдине, про що з Росією можна домовлятися. Коли будуть інші умови, війна знову наступить через кілька років. Ти писав, що я дійшов до Херсона, я дійду і до Білорусі. Так. Наскільки тобі драйвить цієї думки? Ну, розумієш, це, напевно, та думка, яка мене все-таки підтримує постійно. То, що так тяжко було йти до Херсона, але ми до його дійшли, але так само тяжко нам йти до Білорусі, але ми все одно дійдемо. Мы зробимо все для того, щоб дойти до Білорусі. Що таке ось по емоціям, не веду, по неким картинкам, які заховалися у тебе в голові, визволення Херсона? Ну, окрім гэтых пригожих арбузів, кавунов, за якими вас зустрічали? Найбільш така картинка, яка, можна сказати, з першого погляду кидається в очі, це те, що люди тебе зустрічають з національною символікою. Це люди, які реально пережили окупацію, які відають, що таке окупація, які ведають, що таке етноцид, які ведають, що таке геноцид, розумієш? І це по факту те ж саме, що зараз відбувається в Білорусі.
Тому при возвращении в Беларусь картина будет та же самая. Ты Коли думаешь? люди- Так, я в этом уверен. Слухай, я разумею, што это магчыма неправільна трансляваць не лепшае меркаванне наконт сваіх жа беларусаў, але ну там не ведаю, з 20-го года мы спрабавалі ў беларусы коцікі і гэтак далей, гэтак далей. Ну, там трошки ситуация была, ну, добра. Окей, ну беларусы наколькі стойкі, наколькі я не ведаю тэфлонавыя беларусы ў дачыненні вось да гэтага этнацыда. Можа і не трэба беларусам гэта ўсё. Трэба, тому што за 270 гадоў Расія нас не знішчыла. Мы захаваліся як нацыя. Як не стараліся нас знішчаць, як не стараліся нас этнацыдзіць, як не стараліся забараняць нашу мовы, як не стараліся ссылаць удзельнікаў паўстанняў, як не стараліся вешаць удзельнікаў паўстанняў і кіраўнікаў паўстанняў, нічога ў расіян не выйшла. Беларусь ёсць па факту як нацыя, беларусы захаваліся як нацыя, это самае галоўнае. Зараз на нашым этапе это трэба захаваць нашу дзяржаву, а захаваем дзяржаву толькі тады, калі мы скінем Лукашэнку. Як ты лічыш, як будзе выглядаць твой першы дзень пасля вайны? Ну, усё залежыць ад таго, як вайна закончыцца. Я асабіста для сябе бачу канец вайны, калі Расія падпісвае капітуляцыю, выводзіць свае войскі з тэрыторыі Украіны, з тэрыторыі Беларусі, і мы даем ультыматум Лукашэнку, альбо ён сам сыходзіць. Але мы разумеем, што Лукашенко сам ніколі не сыдзе са сваёй улады, ён будзе трымацца за ўладу да канца. Ён яшчэ паспрабуе утапіць у Беларусі крыві, калі будзе сыходзіць. І в этом выпадку мы возьмем на себе ролю тых, хто знішчыць рэжым Лукашэнкі. Толькі так я бачу дзень свой пасля вайны, менавіта пасля вайны паўнамаштабнай ва ўкраіне. Ты бачыш свой дзень пасля вайны на вайне. Так. Ну калі мы маем на ўвазе вайну паўнамаштабную в Україні, то так. А калі мы бачым, як я бачу свой канец вайны ў Беларусі, калі мы знішчаем рэжым Лукашэнкі, то мой першы дзень, напэўна, будзе такім, што я паеду ў свой родны горад, пабачу тых, кого даўно не бачу, пахажу па тых мясцінах, дзе любіў хадзіць. Ну і трошкі адпачну пару дзён, магчыма. Окей, што самае цяжкае на вайне? Губляць сваіх пабрацімаў, напэўна, самае цяжкае. Што Прывыкнуць можна да любых умоваў, можна прывыкнуць да холода, можна прывыкнуць да сырасці, можна прывыкнуць да того, што па табе пралятае ўсё, што заўгодна. Але, ну, так сказаць, ну ніколі ты не прывыкнеш да того, што гінуць твае пабрацімы. Што рабіць, калі пачынаеш негатывіць? Ну, напэўна, трэба знайсці сабе хобі. Хобі, оно дапамагае заўжды сваю увагу перанесці на іншы, што называецца, кут. Ну, напрыклад, ну, любое. Можа, там, камп'ютарныя гульні, те ж саме, можа, там, мультики глядзець, там, можа, там, як я займацца рэканструкцыяй вайсковай-істарычнаю. Любое. То, што табе падабаецца, тое табе і дапамагае потым справляцца. Распавядзі мне, ласка, што такое твой працоўны дзень мінамётніка? Дзень пачынаецца як? Мы забіраем свае рэчы ўсе, потым заязджаем за прадуктамі, калі трэба заязджаем за БК, за мінамі, і выдвигаемся на нашу пазіцыю на пікапе. Так, і потым мы прыязджаем на пазіцыю, там уже людзі, якія сядзяць нашай пазіцыі, ўжо ведаюць, што мы пад'язджаем, ужо падходзяць на точку там, дзе мы павінны ўжо перагружацца. Там разгружаемся, это займае 10 максимум 1 хвілінку. Потым яны загружаюцца, яны ад'язджаюць, і мы ўжо займаем іхняе месца. Я правильно разумею, што гэта падобна на, не ведаю, на што это, на нейкую вахту? Ну, па факту, да, так і ёсць, так. Бо мы, як правіла, заступаем не на адзін дзень, это у розных выпадках там ад 3 дні, можа быць 5 дзён, можа быць тыдзень. Быў такі выпадак, што мы на 2 тыдні заступілі на дзяжурства, так званае, так? Як ты себе адчуваеш пасля таго, як ты правёў 2 дні на нулі? 2 дні? Ой, сорі, 2 тыдні. Ой, ну, тады, дарэчы, было вельмі нармалёва, нават сяджаць не хацелася, скажу шчыра. Бо, ну, атмасфера класная была, там класныя людзі былі на пазіцыі, класна работалася, таму вельмі такі настрой быў нармальны, і рэальна было нават шкада, калі мы туды з'язджалі. Бо наш крайні дзень на той пазіцыі, это быў якраз той дзень, як мы знімалі пазіцыю цалкам ужо всю. Ужо вывозілі адтуль там і мінамёт вывозілі і БК, вывозілі там генератары і ўсё іншае. Таму трошкі было так сумна, што мы тут з'язджаем. Так здорово з пацанамі патусілі, да? Па факту. Слухай, меня ўразіла вельмі твоя фраза наконт таго, што мне ў Кіеве адчуваецца небяспека больш, чым на пазіцыі. Патлумач мне, ласка, што это такое? Так адчуваецца, таму што калі ты на пазіцыі, ты сітуацыю кантралюеш цалкам. У тебе есть люди, якія табе там папераджаюць, што там прылёты кабу, прылёты там града, там што-то там ляціць да цябе ў той бок, там FPV-шка, або ўсе іншыя. У выпадку з Кіевам ты не разумееш, якім боку вораг і адкуль можа прыляцець, і можа стацца так, што
по факту ти можеш загинути від будь-якого повішки, якого ти може, не чекаєш ніоткуль. Тому от так. Ну і такий випадок одночі у нас був. Це був якраз день, коли ми приїхали на розвітання з мишом. Це було якраз 2 години ночі 26 травня минулого року. І якраз в мій дом, там де я ночував, прилетів шахет. Да. Було 2 години ночі, ми якраз тоді не спали, слава Богу. І потім якраз починається приход шахедів по Києву. Ми чуємо перший шахет, як в нашому районі він упав. І ми розуміємо, що треба все-таки на кухні не сидіти, а вийти все-таки в коридор. У нас там якраз такий класний коридор, такий, не шокі, такий якраз ідеальний для там перечекати такі події. І якраз от 2 години ночі ми чуємо бабах, і від вибухових хвиль у нас вилітає шиба, там якраз тим покоєм я повинен був спати. Я вибігаю на вулицю і бачу, що там угла дома нема. Одна з, мені подається, самих смішних історій у твоєму виконанні – це те, як ти думав, що можеш помирати голим. Можеш її розповісти? Так, це була якраз наша поїздка на Бахмут. Тоді були 2 тижні тоді на позиції. До речі, ось, другий випадок, коли ми були на позиції 2 тижні. Це був Бахмут, це був центральний вокзал чыгуночний. У нас там був підвал у будинку, там, де зміщалося, як називається, ну, там, де релейні шафи і все інше. Так, і ось, і якраз десь праз дорогу, где-то метрів 100 від нашої позиції, там був вже приватний сектор, і там одним з домов, там були нацгвардейці, і у них була баня. Ну, і ми до них ходили 2 рази в баню. Перший раз пішли, це десь на другий день, як ми приїхали на позицію, або на третій, а другий раз, це вже десь за один день до того, як ми з позиції з'їхали оттуда. Ну і ось якраз це був перший день нашої на позиції, перший день нашого походу в баню. Якраз всі вже помилися, я вже один там застався, під баннику відпочиваю, голий, накинутий рушником. І чую, починається приход артилерії за вікном. І приходить все ближче, і ближче, і ближче. Я розумію, твою ж наліво, що ж таке? От тоді реально було боязно загинути, не тому, що боязно загинути, тому що просто, ну, ти голий, ти без нічого. Навіть не в бої загинув, що називається. Але я потім почув, що приходи прийшли ще трошки правее, і я кажу, ти розумієш, що вже трошки поживеш ще. Скажи, будь ласка, навошта писати неякі повідомлення на мінах? Розумієш, це традиція, вона возникла не зараз і не дякуючи нам. Ця традиція, вона ще йде з тих часов, як у Воглі з'явилася артилерія як такова. Ну, це традиція, як я вже казав, давня, тому чому б ні? Угу. Що ти любиш писати більше за все? І ці завсюди ти розписуєш міни? Ні, я розписую міни не завсюди, тільки коли є деякий привод, наприклад, свято те ж саме, як, наприклад, недавно було 27 липня, День незалежності Білорусі. Ну, чому б ні, треба святкувати. Ну, або коли хтось просить написати там яке послання для росіянів. Так, до речі, такий випадок цікавий був, це був минулий год, 22-й год. Ні, 23-й год, це було літо, ми тоді були на Херсонщині. Ми якраз стояли про Дніпро, на цьому березі наша позиція, на тим березі позиція вже росіянів. І місцевий жихар один попросив передати привітання його одному сябру Сергію, здраднику, який нормальний такий здрадник. І ми написали йому Сергію від інших людей і послали. Может, памятаешь, как в детстве на первом музыкальном было, то, типа, пацаны Сухарева передают привет девчонкам из Чижовки. Ну, щось подобне, да, можна сказати. Слухай, коли ми почали розмовляти про росіянів, абсолютно серйозне питання, наколькі добре вони воюють? Добре. Добре, це ворог вельми заслуговує на повагу як ворог, скажу це прямо, вони вчаться вельми хутенько, вони переймають нашу тактику, ну, це той ворог, з яким, можна сказати, тяжко змагатися. Я правильно розумію, що першісний настрой в Україні був такий, що там, типа, застібати гумором і гэтак далей. І він зараз змінився на, ну, серйозне розуміння, що це все ж нейка емоція. Ну, розумієш, тут питання таке цікаве, тому що от перший це настрой, особливо коли ми бачили перші колони росіян, які були спалені там під Бучею, під Харком, от якраз він, цей настрой допомог, називається, узняти бойовий дух українців. Це нормальна з'ява, чому б ні.
Но да, а потім, звісно, надоходить з тягом часу вже реальність, ти розумієш, що це ворог, з яким треба змагатися, який ворог, який моцний, і ти змагаєшся. Але ось той, що називається настрой, який був на початку, він допомог потім уже. Скажи, будь ласка, ви коли, наприклад, там одходить ворог, ви забираєте там русські посадки, наприклад. До речі, питання про посадки. Це правда, що кажуть, що білоруси риють вельми добрі окопи і так далі? Ну, коли як, гляді, коли казати про нас, то ми альбо заїжджаємо на готові позиції вже, альбо там кинути росіянам позиції, вже потім дооблаштовуємо самі вже, альбо вже виїжджаємо і самі копаємо. Ну, коли ми копаємо, то приходиться, да, приходиться копати нормальові позиції, бо це, ну, по факту, то, що збереже твоє життя. Там робиш собі не один накат, а по можливості там, ну, вже там 3 накати робиш. Потім можеш сказати, що таке накат? Накат – це слой. Тобто один слой бервення, або там бервення, другий слой там мішки з землею, або, як було випадку у нас на позиції на Херсонщині у липні 22 года, это была позиция, называлась раньше, мы стояли у километре от Александровки, это самый полдень Херсонщины, это 40 километров от самого Херсона. И мы копали позицию, и там было, как ты разумел, сверху дах над блиндажом 2 метра был. То перший слой у нас был бервенья, такие здоровые бервенья. Мы их в наглую завезли ночью на зделе. Правда, потом были приходы, но такое уже. Так вот, перший слой это были бервенья широкие, потом бронепленка так званая. Ну, звичайная черная пленка такая, ну, это называется, полиэтиленовая. Але на войне бронь. Так. Другий слой так само бервенья. Потім, здається, мішки з землею, потім знову бервення, мішки з землею, потім наступний слой – це мішки з землею по бокам, зверху, всередині просто земля утрамбована, потім знову мішки з землею, наверх ми зняли там з ферми, яка там була розбомблена неподалеку, двери стальные, поклали двери стальные сверху, потім знову мішки з землею і землею зверху, і плюс сітки мускавальні. Білоруська якость. Так, по факту так. Ну і тому, що називається, дякуючи этому, у нас було перекриття 2 метри товщиною такою. Ага. Слухай, ну я до чого веду. Коли ви приходите на російські посадки, що саме цікаве ви знаходили там? Просто я бачу, ти любиш записувати відосики, там якась Херсонська правда, що вони стали видавати якусь Z-газету, часопис ніякий. Ну, це часописи і газети ще, як я розумію, ще з перших днів війни, але так само є свіжа преса, це Красна Звезда і всі інші їхні пропагандистські. Як-то неймінг не міняється з совєтських часов. Ні, ну і ж зараз це саме головне, побєдобєсія, ми побідимо фашизм, це от все, на це зараз будується їхня ідеологія супротив України, супротив так званого колективного Запада. Тому це не нове, це проверено, можна сказати, десятигоддями Сталіном проверена пропаганда, вона працює до сих пор. І, до речі, такої пропаганди вони навіть працюють таким самим чином, як і працювали під час Совєтського Союзу, якраз таки на території Херсонщини. Там є таке, називається радіожизнь. Така, скажімо, були на тоді Херсонщині, ми якраз ловили це радіо. І ось реально розумієш, таке відчування, ніби ти потрапив в Другу світову війну, і голос там Левітана таким: радіожизнь, сохрани жизнь. Офіційне радіо русської армії. Типу там, і саме такі смішні моменти були, коли казали там про неких військових українських. Там, то це лейтенант, танкіст, ми тебе знайдемо, ми тебе там, за твої преступлення, які ти совершив проти народу Донбасу, проти народу Херсона, ми тебе знайдемо там. Але і саме цікаве, це була слабоалкоголка і водка «Русская сталь», пляшка. До сих пор там валяється у Миколаєві, це буде забрати її. І це саме таке цікаве, що доходили. Слухай, скажи, будь ласка, а як, ну, є ніякі невідомі правила ці закони на конт алкоголя ось в ЗСУ? На кон ЗСУ я тобі так докладно не скажу, но бо ми не по ЗСУ. Я скажу про нас докладно, що... ГУР. Ну да, ну я скажу про наш мілітарозлік. Ну і про нашу артилерію в Оглі, ну, як білорусів. Ми на позиціях не уживаємо. Після того, як приїхав, можеш там пойти в ресторан, там можеш пойти в кафешку, це твоя справа. На позиціях ми ніколи не вживаємо. Це табу. Чим пахне війна? Смертю, розбуреннями. Можеш описати гук війни? Гуки Кабов, гуки Градов. На густ яка війна? На смак, не на густ. Метальова. Чому? Да тебе летить все з металу зроблене. Малюнок, ці ніяка картинка, яку ти побачив під час війни, і яка застанеться з тобою назавсюди? Розбурені городи. Ти у Бахмуті ж воював, так? Наприклад, Бахмут теж саме, да, який побачив, так.
Што цябе ўразіла больш за ўсё ў Бахмуце? Тое, што перша кінулася, это тое, што ў Бахмуце, тады ўжо, калі ты прыехаў, это быў люты месяц 23 года, там не было ніводнага цэлага будынку. Там усе будынкі былі альбо нейкі будынак быў цалкам азбурны праходамі там градаў, альбо там яшчэ чаго-небудзь, альбо ствольнай артылерыі, альбо пашкоджаныя скепкамі, там выбітыя шыбы, там зарваны дах, але ніводнага будынка, які быў бы цалкам цэлы, там не было. Это тое, што адразу кідаецца ў вочы. Што ты робіш са сваёй формай ваеннай пасля вайны? Здам музей. Ага. Скажы, ласка, адкуль ты знайшоў гэтую панамку? Дзе ты знайшоў гэтую панамку? Не буду, канешне, таямніць. Знайшоў у Інстаграме. Ёсць такая кантора, якая шые такія прикольныя рэчы, і там купіў іх. Чаму? То бок для таго, каб нейкае свята прынесці ў сваю гэту працу? Ну, мы ж беларусы коцікі, у нас вострыя кіпцыры, у нас вострыя зубы. Это кашачыя ты лічыш? Так, то коцікі. Окей. Добра, скажи мне, ласка, я здзівіўся з тваёй, это было в ТГ, шкарпеты з божымі кароўкамі. Это можна? А чаму не? Я не ведаю, можа, он просто в военной форме. Ну, разумееш, калі ты на пазіцыі, табе можна ўсё, любое насіць. Таму там мы, што называецца, носім то, што хочам. Слухай, ты, наколькі я разумею, акцэнтавана падкормліваеш усю жывнасць, якая там існуе. Это як так атрымліваецца? Яны да цябе цягнуцца, ці гэта все так робяць? Напэўна, цягнуцца, таму што я сам котикаў люблю, ну і усіх іншых жывёлак, і там, напэўна, гэта проста адчуваюць. І так не ідуць. А як на іх уплывае вайна? Ну, по-рознаму. Напрыклад, калі браць 22 год, калі мы былі на той самай Херсоншчыне, ты, мужчына, бачыў відэо, там, дзе мы карову знайшлі маленькую. Карову? Да. Не бачу. Маленькая трё, коровка была. Ну і якраз за той невялічкі, здавалася бы, тэрмін, што она там гуляла сабе там сама, яна рэальна стала рэальна дзікую. Она людзей баялася. Она адзіна, чаму до нас падышла, таму што мы заманілі яе вадою. Таму што Херсоншчына тады было вельмі жаркае лета, спякотнае. Дажджоў не было, всё там перасохла. Там такія пейзажы былі, ну, рэальна як некая пустыля. Ад пустэлі адрознівае тое, што там некія былі расліны выцывшыя, і всё. Ну і таму мы так просто да сябе так падманілі вадою, і потым нашы хлопцы павялі 25 кіламетраў да бабулі адной у вёску. Я, калі гляжу твои соседки, экстремістскія, дарэчы. Двойчына. На всялякі выпадак. Дык мяне што здзіўляе, як чалавека, які не вельмі знаёмы са спецыфікай. Вот там, ты распавядаеш, там, я хожу в кино, там, фоткі з Макдональдса і гэтак далей. Ну, мне падаецца, што у звычайнага чалавека гэта не вяжацца. Ну, то бок, вайна, гэта там акопы, вось гэты пакуты. Макдональдс. Распавядзі мне, ласка, як адбываецца вось, ну, сапраўды жыццё паралельна вайне. Жыццё паралельна існуе. Вайна — это не толькі пазіцыі, і вайна як такая з'ява, як само сабою. Ну, калі мы не на пазіцыі, то мы можам спакойна сабе адпачываць, калі у нас няма іншай справы, калі мы іншым больш не займаемся там. Не чисткай мінамётаў, там, напрыклад, там, не ремонтам там, тэхнікі сваёй. Там. Мы спакойна можам хадзіць там, у той самае кіно, можам хадзіць той самы Макдональдс. І вельмі, дарэчы, добра, што такая магчымасць ёсць, таму што это вельмі дапамагае чыста псіхалагічна разгрузіцца. Это вельмі дапамагае потым, што называецца, далей змагацца. Ну і я вельмі рады, што такая магчымасць ёсць у нас, і ну, па факту такая магчымасць ёсць нават у нас, дзякуючы нашай рабоце, таму што калі у тыле існуе нармальнае цывільнае жыццё, значыць, мы сваю работу робім добра. Адно з такіх как-то выдажэнняў, падзеяў, гэта вы схадзілі на вяселле да Ляўчук. Так. Як было? Ну, як было? Это было ў сакавіку гэтага года, тут у Харкаве. Ну, я павінен назначыць, што здольнасць захоўваць сакрэт, ну, просто неверагодная. Гэта здорово. Ну, мы маглі так. Вельмі, конечно, хацелася выкласці фоткі ў першыя дні, пахваліцца. Вельмі хацелася. Ну, але, ну, попросила Маргарита, каб мы, што называецца, фоткі нідзе не выкладвалі, а выкладвалі тады ўжо, калі яна сама ўжо выкладзе. Ну, вы, я не разумею, то бок, это была нейкая масоўка, шмат каго ведалі, ці вы знаёмы неяк? Калі браць тых людзей, байцоў, якія былі на вяселлі, то я амаль усіх там ведаў асабіста. З Маргарытай Ляўчук мы пазнаёміліся у лютым месяцы, где-то, здаецца, числа альбо 7-го, альбо 8-го. Здаецца, это калі яна прыязджала, тут рабіла канцэрт для нас. Ну, не яна, а разам со сваімі украінскімі сябрамі. Культурны десант, называецца. Так, іны. І вось тады мы з ёй уже нормально пазнаёміліся, уже называецца, ўжывую.
І ось я був один з тих, кого запросили якраз на весілля. Ну, по можливості нас запрошала усіх, кого віддала, там усіх бойців, які тоді були в той час у Харкові. Ну, приїхали ті, хто в той час був не на позиції, і ось я був один з тих, хто тоді був не на позиції. У тебе 11 лютого, коли не помиляюсь, Так, день народження, так. і тобі Лявчук подарила маленького солдатика. Так. Гэта з чим зв'язано? Цікаве питання, треба питати своє самої. Ну, просто випадково так отрималося, що я не довідалася про це. Ну як, не випадково. Я запрошав її ще на свій день народження якраз на самі весіллі, тому що 11 числа лютого я не змог святкувати нормально свій день народження, тому що я потрапив у шпиталь. І там потримався десь там. Що за історія зі шпиталем? Не повіриш, просто простуда ніяка. Ух. Так, от так, тут так банальщина така. Ну, першопочатково думав, що або запалення легких, або коронавірус, але мене привезли в шпиталь центральний, харківський воєнний, але там забили тести, там нічого не знайшли і просто лікували як звичайну інфекцію. Ну, вилікували, да, дякую Богу, дякую врачам. Повітряна тривога. Так. Один з випадків, коли працює тривога в Харкові, да. І ось. Тобто це рідка подія, так? Що відбувається? Ну як? Ну не рідко, не сказав би, що рідко така доволі. Божим часом доволі не рідко, тому що зараз Харків обстрілюють доволі таки часто. І ось. І, приємна інформація. Ну так. І от. І 11, як я вже казав, я свій день народження не змог означити, але було капець як крюдно, бо ми там замовили там на 17 тисяч ресторан, все як положено. І ось, коли вже потрапив на весілля, я зрозумів, що треба все ж таки мені свій день народження ще святкувати нормально. О. Твої? Да. Обв'язка. То, що ми просягуємо сидіти, це нормальово? А чому ні? А чому це нормальово, скажи мені? Ну, коли казати про себе, то я вже звик до такого вже. Це що, це некое фатальне, що прилетить ці як? Можливо, так, можливо, просто ніяка привичка. Можливо. Окей. І ось, я зрозумів, що треба все-таки святкувати нормально. І я вже вибрав потім дату, це було 7 сакавіка. І ось я запросив Маргариту Лявчук і усіх, кого віддав, всіх, хто був у Харкові, наші бойці. І ось вона прийшла. Я так розумію, що менавіта ти доброохотник. Так. То бок ты тут, по зову сердца, скажем так, пафосно. Ці были у тебя думки, что как бы хочется собрать все это, да, панамку собрать и поехать там отпочивать и съехать отсюда? Ні, таких думок ніколи не було у мене. Ну, були думки поїхати на море. Ну, зараз поїхати, бо, можеш не вірити, але з 2014 року, як я в Україні, я ні разу на морі не був. Тут в Україні. Ты просто хотел чекнуть? Так. Ну, це такі от одні мої думки, але поїсти з концами, у мене такі думки ніколи не було. Ти бодай вже, не бодай, а ти 10 років в Україні. Так, вже більше трошки. Філософське питання. Як ти заховав себе білоруса? Цікаве питання. Яно цікаве, дякую, що ти сказав, що не цікаве, а по-друге, сенс такой, що шмат кому значно простіше стати новим українцем. І мені подається, що в даний момент любити Україну простіше, ніж Білорусь. Ну, напевно, звісно, свою таку лепту внесла в це заховання мене як білоруса, так само і сама Україна, тому що принципово почав я розмовляти українською мовою, вибачаюся, білоруською мовою, ну, фактично, дякуючи тому, що я приїхав на Майдан. Це та подія, яка, можна сказати, примусила мене, що називається, осенсувати, що мова – це реально наша зброя, що білоруською мовою потрібно розмовляти. Ну, це такий невеличкий вклад, який зробила Україна. Ну, що ж допомогло? Напевно, те, що я, можна сказати, був один з тих немногих, хто займався в Україні питаннями білоруськими, маю на увазі, там, проводив різні культурні події, там, мітинги, акції, концерти. І це, напевно, мені, сказати, і допомогло заховатися. Ну, наприклад, і, напевно, тому ще, що я розумів так само, для чого я тут в Україні знаходжуся, тому що я... Ні, ти ж розумієш, що справді так відбувається, що на відлеглості агулам любое кохання, воно тяжке, да, і любов. І, наприклад, ось як ти ставишся до... Чомусь для мене кохання до Білорусі, любов до Білорусі не було таким тяжким, чомусь на відлеглості. Ну, з уліком об'єктивних причин, любов до Білорусі була тяжкою тільки в Білорусі, тому що сам розумієш, яка ситуація в Білорусі. Тим більше я ще з маленького городка, там, де всі одного відають, і трошки ти дійсністю боїшся займатися, бо рано чи поздно там, що називається, до тебе там зайдуть.
Ну, а в Україні тоді, можна сказати, свобода дзеянняў, тут ніхто тебе не б'е, не сажае за беларускую мову, ніхто тебе не б'е за то, што ты праводзіш акцыі пад чырвона-белым сцягам, таму, можна сказаць, таму, напэўна, так, напэўна, это свабода, якая была ў краіне, нам дапамагла захавацца. Як ты ставішся да суайчыннікаў, слово-то такое, да беларусаў, якія у Беларусі не вывучылі беларускую мову, але цяпер вельмі лёгка карыстаюцца, напрыклад, украінскай? Скажу шчыра, што вельмі сумна на такое гляджу, бо ёсць такі, ну, прыклад, і мяне там адна знаёмая моя, якая ў Кіеве жыве, на ўвесь час, што жыла ў Кіеве, размаўляла беларускай моваю, але калі нарэшце прынялі ва ўкраіне закон пра ўжыванне ўкраінскай мовы ў сферы гандлю і іншых сферах, то яна пачала вучыць украінскую мову. Ну, таму што закон, таму што трэба вучыць. Ну і вось таму я, ну, на жаль, такая з'ява, канешне, ёсць, но это вельмі сумна, канешне, што так робіцца. Што беларусы лепей вучаць украінскую, чым сваю родную мову. Это, канешне, вельмі сумна. Польскую, а нехта так, польскую, нямецкую, так, англійскую, але на беларускай мову не праходзіць, это вельмі, канешне, цяжка. І вельмі, канешне, сумна. Я крышачку уже косплей спадара Лукашука, але чаму так атрымліваецца? Гэта, можна сказаць, розныя прычыны, але ў выпадках такіх, у большасці выпадкаў, это, канешне, прычыны аб'ектыўныя, таму што 270 гадоў панавання Расіі на тэрыторыі Беларусі яны проста так не праходзяць. І плюс яшчэ 30 гадоў кіравання Лукашенка мы так не прайшлі. Таму это ўсё дзякуючы, з аднаго боку, і русіфікацыі Беларусі з боку Расіі і свядомай палітыкі з боку Лукашэнкі. Слухай, працягваючы пра твою беларускасць, ну, настолькі гэта глыбока ў цябе, што ты нават ну, нейкай гістарычнай рэканструкцыі займаешся, наколькі разумею. Так. Распавядзі-ка, ласка, пра гэта. Ну, увогуле пачаў займацца рэканструкцыяй гістарычнай я яшчэ з Беларусі, але, ну, у сілу абмежных фінансавых магчымасцяў Беларусі я там трошки так асабліва не разгарнуцца не мог, так? Так. Але вось у Кіеве ўжо пачынаючы где-то з года з 19, здаецца, я ўжо нарэшце пачаў ўжо нармальна пачынаць займацца рэканструкцыяй вайскова-гістарычнай. Ну, асноўны мой кірунак быў, это, канешне, 20 стагоддзя, таму што займацца рэканструкцыяй да 20 стагоддзя трошки па грашам трошки накладна будзе. 20 стагоддзя, ну, такі самы аптымальны варыянт, улічваючы фінансавыя магчымасці. Это і перыяд першай сусветнай вайны, і пасля падзеі часоў БНР, часоў паўстання, Слуцкага паўстання. Ну і потым, канешне, это другая сусветная вайна і падзеі антысавецкага супраціву на тэрыторыі Беларусі ўжо пасля вайны. Ну, то бок, ты ўзнаўляеш касцюмы, ваенную форму, наколькі я разумею, кокарды ты ўзнаўляеш. І больш за тое, вы ў гэтым ва ўсей амуніцыі, так бы мовіць, вы ладзіце акцыі ў Кіеве. Так, неаднаразова такое было. Як рэагуюць мясцовыя жыхары, калі вось хлопцы з БЧБ у гістарычных касцюмах, кокардах ідуць і скандуюць «Жыве Беларусь»? Вось, это якраз такі быў такі момант, это якраз тады мы выйшлі, нас было 3 чалавек па форме на антысавецкую супраціву пасляваенны. Гэта калі на Майдане вы фоткались, так? Не, это быў першы раз, это было на зараз скажу, на 14 кастрычніка 21 года. Это было якраз марш да чарговага гадавіны стварэння украінскай паўстанцкай арміі, да свята Пакрова і да, здаецца, свята захісника Украіны. Это было 30-е паяднане в одно. І якраз тады быў праводзіўся марш на гонар гэтага свята. І вось тады мы 3 чалавек выйшлі, ось, як аналаг украінскай паўстанцкай арміі на тэрыторыі Украіны, мы, беларусы, у форме на байцоў антысавецкага супраціву на тэрыторыі Беларусі, мы выйшлі вот на это свята і паказалі, што вось мы такія ёсць, мы такія былі, мы такія таксама былі той час, што была УПА, і вось любіце нас, што называецца. Ці павінна быць абавязковая служба для ўсіх мужчын Беларусі? Абавязковая служба, канешне, патрэбна, бо мы бачылі, да чаго прыводзіць все-таки суседства з Расіяю, але не ў тым выглядзе, якое на ёсць зараз у Беларусі. На мою думку, это дастаткова ад 3 до 6 месяцаў вайсковых менавіта службы в арміі па прызыву. Але трэба, каб вайскоўцы займаліся менавіта вайсковай справай падчас службы.
Бо калі вайсковец займаецца тым, што фарбуе траву, там, выкладвае там, кубікамі снег, альбо там, будуе там, дачы, альбо ездзіць там, прыбіраць ну, калгас бульбу, гэта не вайсковец. Вайсковец павінен займацца вайсковай справай. Ну, окей. Жаночая служба, як у Ізраілі, патрэбна? Я думаю, патрэбна. Окей. Што рабіць з 23 лютым? Адмяняць, бо это свята ну, ніякім чынам ну, не стасуецца Беларусі. Нават тэрытарыяльна ніякім чынам не датычна да Беларусі. Люстрацыя, так ці не? Так, абавязкова. Што робіць з губазікам? Па-першае, распусціць, па-другое, люстрировать. Окей. Што... Ці трэба дазволіць беларусам захоўваць дома зброю? Абавязкова. Твоя любимая зброя? Калі браць стрелковую, то, конечно, тая зброя, якая у меня зараз моя, асабіста, это FN SCAR-L. А калі браць мінамёты, то, конечно, 127-метровые мінамёты. Ну и, конечно, артиллерия это One Love артиллерия. Так, сапраўды богі войны, яны робяць ну, вялікую справу. Ну, калі браць гістарычную зброю, то, напэўна, гэта вінтоўка сістэмы Маузера і кулямёт МГ-42. Окей, у цябе бацька працаваў военруком у школе. Так. Ці трэба ўводзіць на школьным узроўні парамілітарныя нейкія курсы? Ну, як мінімум, такі прадмет, як абарона айчыны, захаваць патрэбна. Таму што, як я ўжо казаў, з такім суседам, як Расія, трэба все ж такі трымаць порах сухім. Ці патрэбна нам мяжа Расіі? Патрэбна. І мяжа, не проста мяжа, але з міннымі палямі, з рвом і ўсё як патрэбна. Ці патрэбна мяжа з Украінай? Не патрэбна. Ці можа Беларусь пры такім суседзе, як Расія, быць, напрыклад, нейтральнай? Ніяк не можа, таму што мы бачылі, да чаго прыводзіць нейтралітэт любой краіны. Пры этом Расія будзе рабіць усё, каб краіна з нейтральнага статуса ператварылася на цалкам саюзніка Расіі. Ці патрэбна нам вступаць в НАТО? Трэба. Я чуў, што ты ваюеш з башабасцягам. Так. Чаму? Ну, таму што я беларус. Таму ты ваюем з башабасцягам. Гэты сцяг у мяне, дарэчы, з года, здаецца, 18-го года. Я яго сам пашыў і чым адметны, чаму я менавіта з гэтым сцягам езжу, таму што якраз такі 22 верасня 18 года у Чернигове. Я ўражаны, як ты памятаеш все даты. Ну, просто такие даты запоминаются, поверь мне. Бо, як я уже сказал, 22 верасня 2018 года у Чернигове мне подписала его Ніна Багінская. Тому, вось, можна сказати, он такі мне баявы, такі от талісман зараз у мяне. Слухай, я хотел задать тебе пытанне яшчэ пра аднаго адметнага беларуса, это Алесь Пушкін. Так. Драматычна паказалась гэтая гісторыя, атрымліваецца так, што вы угаворвалі Алеся не вяртацца ў Беларусь. Распавядзі мне, калі ласка, як гэтыя размовы праходзілі? Вы толькі пазнаёміліся, наколькі разумею. Так, сказаць, нармальна пазнаёміліся, мы толькі якраз такі ў Киеве. Это якраз было дзень волі 25 сакавіка. Тады, здаецца, это была пятніца, здаецца, калі не памыляюся. І от на этой акцыі мы з ім нармальна пазнаёміліся. Ён мне падпісаў сваю кніжку, збор сваіх твораў, падарваў мне яе, і потым ужо пасля акцыі, на наступны дзень нават, ці ў той дзень, я памятаю ўжо, у нас такая была размова з ім там у нас в такім кругу, сказаць. І мы казалі, што Алесь, не есць, табе это не трэба, ну ты сам разумееш, што зараз Беларусь адбываецца. Ён кажа, ну а што, мяне заб'юць там ці што? Ну падумаеш, адсіжу, можа, ну. Ось так, на жаль, і на вялікі жаль, мы яго не змаглі ўгаварыць, і ён паехаў. Літаральна дзесьці там праз дзень або праз два. Што ты адчуў, калі даведаўся, што яго затрымалі? Ну, для мяне, канешне, нечаканасці это не было, бо я разумеў, што так будзе, ну, бо Алесь это той чалавек, якога па-любому бы затрымалі бы. Але, канешне, было крыўдна, што мы не змаглі гаварыць. Але, канешне, найбольш крыўдна было тады, калі мы дазналіся, што ён тады загінуў у турме. Это не так давно, дарэчы, да нашай сустрэчы была гадавіна. Так. А што ты адчуў, калі ты даведаўся, што Алесь памёр? Алеся забілі? Было вельмі сумна, што так сталася. Ну і, канешне, на вялікі жаль, Алесь это не першая і не апошняя ахвяра, якую зробіць рэжым Лукашэнкі. Але, канешне, ягоная ахвяра это была, вельмі такая, мужная, можна сказаць, каб сам паехаў, ты разумееш, што ты там сядзеш. А ты лічыш, што ён разумеў, што ён сядзе? Я думаю, так. Но ён быў гатовы, ён сам сказаў, што пасіжу там, і што з мной не зробяць. Ён разумеў, што пасадзяць все ж таки. А рано ці позна.
Слухай, я правильно разумею, што ты прыпісваеш гэтую смерць на рахунак Бондаревай? Так. Бо гэта дзякуючы ёй ён патрапіў у турму, дзякуючы ягонаму даносу так званаму. Бо да гэтага ягона выстаўка спакойна паказвалася ў музеях Беларусі, ніхто яго не чапаў, а тут на табе на заўважваў нейкі фашызм, прапаганду нацызма, абельванне нацызма, і вось ён раз у турме находіцца па ягоным даносу. Конечно, я разумею, что это было таки, можно сказать, такой формальной зачепкой, яка было посадить, але все ж таки доля вины за смерть Леся на ёй ёсць. Ты кажаш, што у цябе ёсць з ёй персанальныя рахункі. Патлумач, калі ласка, што ты маеш на ўвазе. Мой персональный рахунок – это то, что я сам з города Старой Дороги, и там есть музей Анатолия Белого, до якога я так само наведалася. Давай патлумачым, хто не ведае. Анатоль Белы гэта? Анатолий Белый – это акадэмік, это які апозіцыйны акадэмік, які стварыў прыватны музей у нас у горадзе, гістарычны музей. Там, дзе былі помнікі Лысі Геніюш, помнік Каліноўскаму і іншым дзеячам, БНР таксама дзеячам помнікі былі. І вось в адзін такі дзён яна заявілася з нашымі мясцовымі прадстаўнікамі нашага райвыканкама, і пасля гэтага там некаторыя помнікі адтуль зніклі. І таму мне такая асабістая на яе таксама ёсць такая і крыўда, і такія рахункі асабістыя адносна яе. Час ад часу, калі у вайсковых да вайны былі нейкія ворагі, яны пачынаюць казаць, што дайце мне там РПГ і гэтак далей. Які ў цябе пачуцці да Бондаревай? Што бы ты хацеў з ёй зрабіць? Ну, па-першае, проста пабачыць яе на лаве падсудных. Ну, рабіць штосьці з ёй фізічна мне не вельмі хочацца, таму што не хочацца мрацца аб такую не вельмі хорошую жанчыну. Просто хочацца пабачыць, каб яна атрымала па сваім заслугам. Чым ты займаўся ў Беларусі? То бок мы ведаем, што ты са старых дарог. Так. Чаму тебя выгнали з універа? Так, это быў 27 студзеня 2012 года. Это быў горад Гомель, там вучыўся, і якая такая... На каго ты вучыўся? Першыя 3 гады я вучыўся на эканаміста-правазнаўцу, а потым вучыўся на эканаміста. Дык вось, 12 год, якраз в 9 годзе сышоў на заводчыку, тыя 3 гады отучыўся, як я ўжо казаў, на эканаміста-правазнаўца, потым вучыўся на эканаміста. І вось, это была серада 27 студзеня 2012 года. Чым была такая асаблівасць якраз-такі Гомеля, то тая, што маўклівыя акцыі пратэста, які тады былі ў Беларусі, яны працягваліся неафіцыйна яшчэ ў Гомелі, калі па ўсёй Беларусі яны сціхлі ўжо. І вось там такое з адной акцыі, калі адзін прыйшоў і сфотаграфаваў бусік міліцэйскі са вспышкай, мяне пабачылі і завялі пастарунак, патрымалі 3 гадзіны, канфіскавалі 500 улётак з сабою, там мне яшчэ было, не выклаў па дарозе. Ну, вот я ступіў проста чамусьці. Ну і ўсё, і потым наступны дзень праходзіць нармальна. Якраз прыходжу ў універ раніцай 29 студзеня, там ужо гатовы загад рэктара на маё адлічэнне мяне аднаго з універа ўсяго. Ну і тут я разумею, што ўсё ж такі разумею, чого мяне адтуль выгналі з універа, разумею. Да, дадому прыязджаю, я яшчэ даведаюся, што я яшчэ з працы звольны заднім числом. А ты, распавядзі, Мікаласка, ты кім працаваў у мірным жыцці? Я працаваў тады на адным з прадпрыемстваў нашага райпо в Коппроме, эканамістам, кажу, юрисконсультом на полставки. Работа, конечно, ну, не грошовая, полставки. Ну, толькі для досвіду, вот реально. Грошовая, она ніякого прибутку не приносила, тут увогуле. Без премії, без нічого, тупо половина наклада і все. Так працюєш. Слухай, распавядзі, Мікаласка, пра свой кавалак мірнага жыцця там да пачатка паўнамаштабкі. Чым ты займаўся ў Кіеве менавіта і чым ты зарабляў? Так вось, у сувязі тым, што я выходзіць з 15-го года, з лютага месяца жыў нелегальна ў Киеве, таму што мы падавалі дакументы 12 сакавіка 14 года на бежанства, беларусы нашыя, але нам всім адмовілі. І вось я быў самы апошні з тых, каму адмовілі, і вось з самых пор я жыў нелегальна. І таму я, можна сказаць, перабіваўся работамі там, дзе плацілі альбо в той самы дзень, альбо там раз на тыдзень. Таму вось так, это і ахова, это і будоўлі, это і грузчыкі, дзе такім можна там працаваў.
Не, ну, самая, конечно, классная работа была у меня, конечно, Ахова. Это как раз пятка полной штабки. Ага. Там в 8 годин раницы, ой, 8 годин вечера заходишь на работу, в 8 годин выходишь раницей, и ты платили 10 под 800 гривен за смену. Ага. Ну, нормально, заробляв, чому не. Займався, як я вже казав, усіми... Весь вручняк білоруський лазив ти, наскільки я розумію. Ну, я один з. Там ще у нас була Галина Васильівна Сорочек, яка до Майдана мала тут свою кафешку білоруську, але потім, коли Майдан закончився, там орендодавці були трошки ватними, вони її не протягли оренду. Ну і так само долучалася разом зі мною до організації акцій. І ось. А так само я, починаючи з 19-го року, допомагав моєму українському сябру Віталію Онищуку проводити табори для молоді патріотичні. Ну і Табори – це по-українську, це лагерь, наскільки я розумію, так? І літні, і весенні, і осінні для молоді, так, патріотичні. Ну і користуючись моментом, я, звісно, розповідав молоді про Білорусь, що таке Лукашенко, що таке режим Лукашенки, що такі білоруси, про історію Білорусі розповідав. І Аршанську битву там реконструкція ніяка була, да? Так, це була один з таборів, якраз таки було у 21-му році, якраз таки на день битви под Оршею, якраз таки проводили. Ну і да, там так само там пошив стяги там, наші історичні, да, і там зброю достали там того часу. Ну, реконструкцію, звісно, несправно. Там доспехи так само принесли там люди, значися. Слухай, ти розповів, скільки ти заробляв, коли був лаховником, чи коректно тобі задавати питання на конту його заробку зараз у війську? Ну, скажем так, що ми тут не мільйони отримуємо, скажем так, і отримуємо трошки менше, ніж ЗСУшники. Ну, приблизно, скільки всього виходить за місяць? По-разному, все залежить від того, скільки йде на бойових. Так. І там уже є зарплата, є премія, є ще бойові, які ще зверху нараховуються. Угу. Ну, окей, за останній місяць скільки ти отримав? Десь 76 тисяч гривень, здається. Чи можна сказати, що ти знайшов себе на своїй позиції, яка у тебе зараз є? Ну, по факту, так. Є відчування, що великій частці країни, Україна мається на увазі, вона становиться вже менш цікавою. Ти відчуваєш ти це? Тут формулировка трошки неправильная. Сформулюй Не правильно. война не цікава, а просто, розумієш, на перший план зараз все ж таки виступають все ж таки побутові ніякі речі. Це треба ніяк жити, треба ніяк виховувати так само дітей, треба ніяк десь гроші заробляти і все інше, розумієш? Тут просто не знижається цікавість до війни, а просто вже битовуха, вона трошки прикриває це все. Тому ти сам розумієш, третій год війни, люди трошки вже стомляються некоторі, жити ніяк треба. Тому і на перший план у їх все-таки зараз трошки інше. Не війна, а то, як десь заробити гроші, десь там, як вижити і все інше. Для тих, хто, я не ведаю, там, хотілося б сказати в танку, але у танку там, ну, люди, які справді у танку. Потлумач, будь ласка, хто не цікавиться, що відбувається зараз з війною? На якій стадії вона знаходиться? Війна йде, війна не спиняється. Війна для чайників, да? Так. Війна йде, війна не спиняється, на великий жаль, і війна ще протягнеться, ну, ще невідомо скільки, на великий жаль. Як би ми то не хотіли, щоб вона хутко скончилася, але, на жаль, хутко, звісно, не скончиться. Ще год-два вона ще буде йти докладно. Тому треба просто людям бути готовим до того, що рано чи поздно люди, які зараз змагаються на фронті, не закінчаться. Рано чи поздно. Тому людям треба бути готовим до того, що тих, хто зараз на фронті, треба замінити. Тому ось те, що не зараз розуміти. Слухай, я правильно розумію, що ти вельми оптимістичен і даєш, прогнозуєш, що максимум війна буде ще 2 роки? Ну, не максимум, як мінімум, скажімо так. Це мінімум? 2 роки, так. Окей. Ти... Ну, там, розумієш, здариться можна що завгодно. Може там здариться смерть Путіна або смерть Лукашенка. Може здариться там заколот серед військовців росіянських, вони знімуть Путіна. А там може бути відбутися все, що завгодно, розумієш? Тут нечто так підказувати так докладно неможливо зараз. Окей, чому ти даєш білоруському режиму максимум 5 років? Неодноразово казав, що єдина причина, чому Лукашенко до сьогоднішнього дня в владі, це активна підтримка з боку Росії. І ось, коли не буде підтримки з боку Росії, тоді не буде Лукашенка. Тому, коли Росія потримається 5 років, Лукашенко потримається 5 років. Росія потримається 2 роки, Лукашенко потримається 2 роки. Як війна змінила твоє ставлення до страху? Ну, став, напевно, менш боятися, напевно. Ну, бо за годи, звісно, як ти буваєш на позиціях, ну, ти
разумееш, адкуль чакаць смерці, адкуль не чакаць смерці. Таму страх ён трошкі прысутнічае, канешне, але калі па табе ўжо страляюць, што называецца прыцэльна, калі па табе ўжо ляцяць буйныя калібры і кабы, тады ўжо трошкі страх адчуваецца. Але ён адчуваецца буквально, літаральна там некалькі секунд, а потым ты разумееш, што ўсё нармальна, ты далей жывеш. Як змянілася твоё стаўленне да жыцця? Я стаўлю біць жыццё, таму што ўсё ж такі тыя моманты, калі ты не на пазіцыі, калі ты маеш магчымасць пачыць, яны вельмі дапамагаюць. Мы з табой шмат сёння так ці інакш ці ўскосна, ці напрамую размаўлялі пра інертнасць беларусаў. Як ты лічыш, ці рабы беларусы, ці гэта памылковае меркаванне? Не, беларусы не рабы, это меркаванне вельмі некарэктнае, як мінімум казаць такое, таму што так кажуць, калі параўноўваць украінцаў і беларусаў в асноўным, таму што украінцы Майдан перамог, яны зараз б'юць Расію, яны змаглі, але беларусы чамусьці не змаглі. Але гэта тлумачыцца вельмі проста, таму што, калі казаць коратка, то это тлумачыцца тым, што украінцы проста ніводнага свайго дня не жылі пры дыктатуры. А якраз такі вельмі удалы момант для будавання дыктатуры, што у Беларусі, што в Украіне, якраз такі былі 90-е гады, калі у Беларусі прыйшоў да ўлады Лукашенка і калі ў Украіне прыйшоў да ўлады Кучма. Яны, дарэчы, прыйшлі да ўлады амаль адзін дзень, дарэчы. Там шмат Дзень незалежнасці побач, так? Прэзідэнт. Але украінцаў уратавала тое, што Кучмо не пайшоў па тому шляху, па якому пайшоў Лукашенка. Калі б Кучма пайшоў таксама на рэзкі, нахабны захоп улады, у 2014 годзе ў Украіне было б тое самае, што зараз в Беларусі. Таму казаць, што беларусы нейкія рабы, а іншыя народы не рабы, таму што не змаглі, так казаць не вельмі карэктна. І нават калі судзячы па мне, то, як я ўжо казаў, я в Беларусі быў, усяго баяўся, быў цішэй вады, ніжэй травы. Слухай, людзі, якія ўсяго баяцца, улёткі не разносяць, мне падаецца. Разумееш, але ўсё ж такі страх ўсё адно прысутнічаў, разумееш, я так адкрыта сваю пазіцыю нідзе не выражаў, і я так адкрыта нідзе не казаў, што я расклеіў, там не хваліўся, бо я разумеў, што мне будзе. Я такім смелым стаў ужо, калі прыехаў в Украіну, калі разумеў, што тут свабода ёсць, што тебе ніхто не б'е за твою пазіцыю, за твою нацыянальную пазіцыю, за стаўленне там да Расіі, стаўленне да Лукашэнкі. І дзякуючы таму, што я пабыў у свабодзе, я стаў такім, што я нічого не баюся. І таму то ж самае і з беларусамі. Яны такія, таму што там кіруе 30 гадоў таталітарны рэжым, якому дапамагае Расія. Калі б такое саме было в Україні, то такі сам былі б украінцы зараз. І вельмі лагічнае месца для гэтага пытання. Чаму Альгерд? То бок, у тым сэнсе, што трэба было, конечно, раней запытваць, но тым не менш. Так, Альгерд, это мне такі пазыўны з 15-го года. Па-першае, гэта яно сугучна з маім іменем, Олег Альгерд трошкі сугучна. І па-другое, я сабе хацеў такі пазыўны, які б, неяк аб'ядноўваў украінцаў і беларусаў. А якраз такі асоба князя Альгерда, яна у прамым сэнсе аб'ядноўвае, таму што дзякуючы менавіта войскам Альгерда і саюзных войскаў Гальска-Волынскага княства у 1363 годзе фактычна ўся тэрыторыя тадашняй Украіны, акрамя Дзікага поля, была вызвалена ад манголаў. Таму это такая асоба, якая рэальна аб'ядноўвае беларусаў і украінцаў. Тады я табе жадаю дзіду прыхіліць да брамы Крымля, і ўсім нам гэта жадаю. І пытанне фінальнае. Жыццё маліна? Збольшага так. Патлумач чаму? Таму што жыць вельмі добра, асабліва калі бачыш такі кантраст вайна і жыццё, ты разумееш, што жыццё так. Вось як у нас сёння прыблізна, так? Магчыма і так нават. Дзякуй вялікі. Вялікі дзякуй, што даглядзелі гэта інтэрв'ю да канца. Я хачу падзякаваць асобна аўтапалку. Гэта валанцёры, беларускія валанцёры, якія пераганяюць сюды машыны, і людзі, дзякуючы якім я змог патрапіць ва Ўкраіну. Яшчэ вялікі дзякуй вам за тое, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Слава Ўкраіне, жыве Беларусь, разыходзімся.